На тэлеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас! Сёння 30 красавіка. Спынімся на найбольш цікавых імпрэзах і мерапрыемствах гэтай каляндарнай даты. Унікальны сумесны праект Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі і Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў – гэта відовішча падарожжа «Сем таямніц Беларусі». Ён дазваляе паглыбіцца ў гісторыю, культуру, традыцыі і быт нашага народу многіх пакаленняў. Кожны глядач зможа накіравацца ў вандроўку па Беларусі розных эпох, пазнаёміцца з абрадамі, убачыць прыгажосць замкаў і палацаў, сустрэцца з песнярамі нашай зямлі – Янкам Купалам, Якубам Коласам, Уладзімірам Мулявіным, пачуць водар свежаскошанай травы. Гістарычна важны праект «Сем таямніцаў Беларусі», які можа стаць візітоўкай краіны, будзе ажыццяўляцца штомесяц. Музей-запаведнік «Нясвіж» і музычны дом «Класіка» запрашаюць узяць удзел у гістарычных, музычна-тэатралізаваных жывых квестах. Квест «Тайны і загадкі палаца Радзівілаў» – гэта унікальная магчымасць спусціцца ў склепы, зазірнуць за зачыненыя дзверы і пазнаёміцца з гісторыяй палаца і магнацкага роду ў гульнявой тэатралізаванай форме. На пачатку гульні удзельнікаў чакае сустрэча з князем Антоніем Вільгельмам, якому трэба дапамагчы вырашыць задачы і знайсці адказы на пытанні. Вы яшчэ не былі ў Нясвіжы? Тады ў вас ёсць выдатная нагода наведаць старажытны горад. Што яшчэ цікавага адбываецца ў культурным жыцці краіны ў матэрыялах нашых калег. Тэатр оперы і балета развітаецца з красавіком маштабнай прэм'ерай. Сёння на вялікай сцэне опера «Сельскі гонар». П'етра Масканьі напісаў яе для міланскага конкурсу ў 1890 годзе і прадставіў публіцы адразу ж з трыумфальным поспехам. Опера была створана ў межах музычнага накірунку «Верызм», што з італьянскай мовы перакладаецца як «праўдзівы». Сюжэт спектакля сапраўды праўдзіва апісвае зносіны паміж чалавекам і грамадствам. У аднаактовы твор умясціла і мяшчанская мудрасць, і іронія лёсу, і каронныя італьянскія страсці. Над сучаснай версіяй «Сельскага гонару» працавалі дырыжор-пастаноўшчык Віктор Пласкіна, рэжысёр Міхаіл Панджавідзе, мастак-пастаноўшчык Александр Касцюченка і хормайстер Ніна Ламановіч. Яна падкрэслівае, што «Сельскі гонар» па праве лічыцца адной з самых харавых опер у гісторыі музыкі. Так, харавыя эпізоды ў творы ўяўляюць духоўную і народную музыку, якая адрозніваецца меладызмам і разнастайнымі рытмамі, тэмбрамі, дынамікай. Пастаноўшчыкі адзначылі, што ў спектаклі будзе шмат святла, а з дапамогай сродкаў сцэнаграфіі падкрэсліцца трагізм сцэнічных падзей. На сцэне вялікага тэатра «Сельскі гонар» ставіцца ў чацвёрты раз, тым самым даказвае, што залаты оперны рэпертуар актуальны ў любы час. Сёння ў брэсцкім палацы прафсаюзаў даюць спектакль «Жанчына як сродак ад бяссонніцы». Дзеянне пастаноўкі адбываецца ў кватэры былога пластычнага хірурга, да якога нечакана прыходзіць п'яная невядомая асоба і засынае. Зранку паміж гаспадаром і госцей узнікаюць пачуцці. Усе ролі ў спектаклі выканалі трое артыстаў тэатра антрэпрызы – Таццяна Булгакова, Святлана Крайко і Валерій Кашчэяў. А цяпер прыспеў час даведацца, што цікавага адбываецца за межамі нашай краіны. На першы погляд, звычайны магазін адзення ў ізраільскім горадзе Гіватаім побач з Тель-Авівам. Але менавіта сюды з асаблівым задавальненнем заходзіць дамы памеру плюс. А ўсё таму, што тут не ўбачыш на бірках знакамітых L, XL і XXL. Дызайнер Ноа Рубін дала памерам свае назвы. Я вырашыла змяніць памеры, я зрабіла іх пазітыўнымі. Такім чынам А – уражлівы, Б – прыгожы, С – раскошны, Д – чароўны, F – G – надзвычайны і велічны. Новым кліентам Ноа прапануе табліцу адпаведнасці яе памераў стандартным. Пастаянныя пакупніцы ўжо выдатна ведаюць, якія яны – проста раскошныя ці ўжо чароўныя. If you're an extra large, then you're fat. Калі ў цябе XL, то ты тоўстая. Калі ў цябе L, ну добра, ты не вельмі тоўстая, але ўсё адно тоўстая. Нашмат прыемней быць чароўнай, уражлівай, прыгожай або раскошнай. Знакамітая ізраільская мадэль памеру плюс сайз Рэйсі Геў ідэю падтрымлівае, называе яе яскравым выклікам, але лічыць, што праблема ляжыць глыбей.
Я лічу, што нам, жанчынам, трэба змяняць наш страх быць у сваім памеры. Страх проста дазволіць сабе быць самім сабой. Мне не хвалюе, што ў мяне 12, 14 або 16 памер. Мне ўсё роўна. Я люблю сваё цела. На апошнім ізраільскім тыдні моды мадэляў буйней за 36 памер не было. Але хто ведае, можа, дзякуючы канцэпцыі Ноа Рубін, у хуткім часе гэта зменіцца. Усім, хто разумее каштоўнасць даўнішніх культурных здабыткаў, раім наведаць пастаянную экспазіцыю Віцебскага мастацкага музея. Тут прадстаўлены ўзоры беларускага мастацтва 18-га пачатку 20-га стагоддзяў. Жывапісныя палотны айчынных мастакоў Хруцкага і Заранкі, іконы, сармацкія партрэты, габелены, вырабы першых беларускіх мануфактур, налібоцкае і ўрэцкае шкло, фрагменты слуцкіх паясоў і іншыя экспанаты, якія ўяўляюць сапраўдную нацыянальную каштоўнасць. Голас заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Аксаны Волкавай ведаюць оперныя меламаны ўсяго свету. Яна зяла ў каралеўскім тэатры Ковенгарден у Лондоне, міланскім Ласкала і каралеўскім оперным тэатры ў Мадрыдзе. У вялікім тэатры Беларусі спявачка працуе на працягу 15 сезонаў, так што яе канцэрт пад назвою «Аксана Волкава сола» можна назваць юбілейным. Глядзіце тэлеверсію канцэрта заўтра ў 14 гадзін 15 хвілін на тэлеканале «Беларусь 3». У аснову п'есы еўрапейскага драматурга Алехандра Касона «Дрэвы паміраюць стоячы» пакладзены кранальныя і забаўныя сітуацыі, якія выклікаюць разважанні пра каштоўнасці сямейнага шчасця. Паводле гэтага твора і здзейснена пастаноўка «Шчасце ёсць». Упершыню на малой сцэне канцэртнай залы «Мінск» сёння ўвечары народная артыстка Беларусі Бэла Масумян і ўладальнік тэатральнай прэміі «Зорка сучаснага мастацкага тэатра» Уладзімір Ушаков. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, зараз даведаемся. Аўстрыец Маркус Фюрэдэр, больш вядомы як Пэр оф Стэлар, выпусціў новы альбом «The Burning Spider». Ці пылае гэты павук у творчым экстазе ад электрасвінга гурта – загадка, але большасць кампазіцый ўжо за тыдзень рэлізу сталі саундтрэкамі да фільмаў і тэлешоу. Альбом уяўляе сабой эксперыментальнае даследаванне і пераасэнсаванне джазавых стандартаў. Напрыклад, «Блюз для душы» запісваўся разам з блюзменам Мадзі Уотерсам. Брытанскі дуэт «Хёртс» выпусціў кліп на песню «Beautiful Ones», здымкі якога праходзілі ў Кіеве. Сюжэт правакацыйны, ролік уздымае трансгендерныя праблемы, сацыяльную няроўнасць і жорсткасць. Цікава, што дзеянні кліпа адбываюцца ў зваротным парадку. Самі музыканты празвалі кампазіцыю «Трыумфам індывідуальнасці», якая закранае тэмы нянавісці, любові, брутальнасці і прыгажосці. Заснавальнік Pink Floyd Роджер Уотерс праанансаваў свой першы за 25 гадоў альбом з пытаннем, ці гэтага жыцця мы сапраўды жадалі. Музыкант апублікаваў прамаролік з урыўкамі новых песень, якія ўбачаць свет 2 чэрвеня. Вядома, што альбом уключае 12 трэкаў, запісаных з прадзюсарам і мультиінструменталістам Найджелам Годрычам, і паступіць да меламанаў на CD, вініле і ў электронным фармаце. Маладыя дызайнеры краін СНД змогуць паказаць свае калекцыі на подыуме «Беларусь Fashion Week» у маі. Беларускі тыдзень моды падтрымае мадэльераў міжнародным тыднем моды «Волга Fashion Week», пераможцы якога і атрымаюць магчымасць прывесці свае калекцыі ў Мінск.
Фінал конкурсу праходзіць сёння ў Казані. У склад журы ўваходзяць вядучыя эксперты моды і стылю сусветным імем. Волга Fashion Week – галоўная фэшн-падзея Прыволжскай федэральнай акругі Расіі, якая сабрала на адной пляцоўцы экспертаў лёгкай прамысловасці, папулярных і пачынаючых дызайнераў, рэдактараў глянцавых часопісаў, крытыкаў, культуролагаў, зорак і блогераў з усіх краін СНД, у тым ліку з Беларусі. У музеі кіно працягвае працаваць выстава плакатаў Анджэя Панхоўскага «Кіслёўскі па-новаму» да фільмаў вядомага польскага кінарэжысёра Кшыстафа Кіслёўскага. Анджэй Панхоўскі ствараў плакаты для многіх польскіх кінафільмаў, у тым ліку «Чалавек з жалеза», «Мішка», «Стан страху» і іншых. З нагоды 20-й гадавіны з дня смерці Кіслёўскага ён узяўся за незвычайную справу – вярнуўся да тых жа фільмаў. Праект, які прадугледжвае стварэнне юбілейных плакатаў, быў істотна пашыраны. Калекцыя ўключае плакаты да ўсіх фільмаў рэжысёра Кіслёўскага, у тым ліку кароткаметражныя і дакументальныя, а таксама увесь дэкалог. Суарганізатарам выставы з'яўляецца музей кінематаграфіі ў Лодзі. У музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры адкрылася другая частка фотапраекту фотамастачкі Марыны Бацюковай «Сула непарыўная». У праекце аўтар даследуе жыццё ў вёсках Няглюбка і Стаўбуны Гомельскай вобласці падчас вясенняга свята абраду пахавання стралы – сулы. Пра выставу, а таксама пра новы праект «Карані рызомы», які мастачка ў хуткім часе прадставіць мінчанам, Марына Бацюкова. Дзень добры, Марына. Год таму вы прадставілі праект «Сула непарыўная» і вось нарэшце «Сула непарыўная 2». Перапынак тлумачыцца спробай неяк пераасэнсаваць праект? Зразумела, не. Таму што, калі я здымала гэты праект і адразу працавала над двумя яго часткамі – каляровай, лічбавай і стужкавай. Такой чорна-белай і зусім, мне здаецца, рознае прачытанне гэтага праекту, таго, якія ён выклікае эмоцыі і пачуцці. Розныя задачы я перад сабой ставіла і спадзяюся, што і гледачы адчуюць гэта па-рознаму, таму што там я выкарыстоўвала зусім іншыя, мне здаецца, планы, эмоцыі. Як памятаеце, яны былі ў архітэктурнай прасторы дворыка, і гэта іншая размова з гледачамі. Калі вяртацца да рэзанансу, які выклікаў праект у мінулым годзе, адным з важных яго вынікаў назвалі дыскусію аб вытоках беларускай культуры. Наколькі нечаканай стала для вас гэтая рэакцыя і на якую разлічваеце на гэты раз? Я лічу, што вытокі – гэта варта ўвагі, трэба рабіць нейкія высновы з гэтага. І мне здаецца, гэта вельмі-вельмі істотна, тое, каб мы гэта ведалі. І кожная культура, калі людзі хочуць яе ведаць, то яны павінны пачынаць спачатку, так? І тым больш вялікая цікаўнасць да таго, што я, пазнаёмшыся з гэтым абрадам, магла адчуць і ўбачыць на ўласныя вочы, і мне захацелася данесці гэта ў першую чаргу да сваіх хатніх, да сваіх дзяцей, да сваіх унукаў. Ну, а зразумела, пасля кола пашырылася, я ўцягнулася, гэта ўсхвалявала мяне. Для вас што з'яўляецца галоўнай ідэяй праекту? Мне падалося паказаць, як важныя для нашых продкаў абрады з цягам часу губляюць сваю глыбіню і першасны сэнс. Ну, не зусім. Мне здаецца, вельмі вартым увагі тое, што гэты праект, гледзячы на тое, што ён спакон веку менавіта так выглядаў, цягам часу ён не губляе з аднаго боку свой сэнс, а з другога боку цікаўнасць да яго вельмі вялікая. Гэтыя песні вывучаюць, усё больш людзей прыязджае туды. Мне здаецца, што ў гэтых вёсках, вот менавіта Неглюбка, Стаўбуны, дзе я здымала, вельмі добра бачна, што глабалізацыя, якая патрапіла туды, яна праз прызму гэтай аўтэнтычнасці сама набыла нейкую аўтэнтычнасць. Хутка вы прадставіце новы праект «Карані і рызомы» і ведаю, што удзельнічаць у ім можа кожны, хто пажадае. У чым яго сэнс? Гэта пра нашу ідэнтычнасць, пра тое, што для нас варта ўвагі, што робіць нас адметнымі. І мне б вельмі хацелася, каб як мага больш людзей выказалася наконт гэтага. Я прапанавала ўсім жадаючым напісаць адно важнае для кожнага слова. Гэта можна зрабіць як заўгодна, звярнуцца да мяне праз мой сайт. І я гарантую, што кожнае са слоў будзе прысутнічаць у праекце. Дзякуй, Марына, і да хуткай сустрэчы ў новым праекце.
На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь 3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!